Шэры драпежнік, які шмат тысячагоддзяў жыве ў беларускіх лясах. Адзін з галоўных персанажаў легенд і казак, злы і каварны. Усё гэта пра ваўка. Папуляцыя гэтых жывёл у нашай краіне налічвае ад 1,5 до 1800 асобін. Бліжэй пазнаёміць з гэтай жывёлай вырашылі прадстаўнікі грамадскай арганізацыі «Ахова птушак бацькаўшчыны» пры падтрымцы нацыянальнага парка і франкфуртскага заалагічнага таварыства. Уже 5-й год мы занимаемся изучением волка в Беларуси и на Полесье. У нас есть проект, который называется «Волчий блок» или «Волкбай», где мы размещаем самые интересные там истории жизни волка, где мы помечаем волков ошейниками, там люди могут следить за перемещениями этих волков. Вот, и поэтому волк для нас это такая очень ценный представитель дикой природы, который на самом деле очень негативное отношение сложено в обществе, но который, как мы считаем, этого не заслуживает. Лекцыі навукоўцаў, кінасеансы і нават воўчы тэатр. І адразу ж практычныя заняткі, начная экскурсія, дзе групы прайшлі запаветнымі сцежкамі, шукалі месцы воўчых хованак. Працягласць маршрутаў 5 кіламетраў, у дапамогу праваднікі і ліхтарыкі. Сярод удзельнікаў звыш 150 чалавек з Беларусі і Польшчы. Эмоцый шмат. Шли вот по маршруту, нашли след настоящего волка, долго искали. Следы волков. Да, нет, это самое интересное. Было просто интересно поучаствовать в чем-то новом, узнать что-то новое, потому что волк это страшно, а здесь попытались развеять этот миф. Очень здорово выступали докладчики, замечательно ребята показывали сказку театральную, вот, хоть потому что как-то по-детскому звучит, но мне очень понравилось. Вот, и узнал много нового. Узнали из социальных сетей. Вообще путешествовать было очень интересно, само мероприятие очень интересное. Много новой информации и вообще в целом о самих волках и о заповеднике. Про волка знали мало. Сегодня были мероприятия, лекции, рассказы про него, про его быт, как он общается в обществе своем, о его поведении. Когда шли по лесу, там были лежанки, его следы, тоже было интересно наблюдать за этим. Кожную группу суправаджалі паляўнічыя леснікі. Он примечателен своей психологией и то, что это очень умный зверь. Не сравнится ни с каким другим, вообще, наверное, в принципе, по природе. Очень своеобразный, очень такой умный, продуманный. Нож ваўкоў праводзіцца ў нашай краіне упершыню і адразу ў статусе трансгранічнага фестывалю. Może dlatego, że u nas to było... У Польшчы ноч ваўкоў праводзіцца ўжо ў 4-й раз, але трансгранічна ўпершыню, і цікаўнасць у нашых удзельнікаў вельмі вялікая. У нас таксама плануюцца лекцыі навукоўцаў і экскурсіі, але ўжо днём. У праграме майстар-клас па вабленню ваўкоў, вабіць драпежнікаў. Гэта голасам ці з дапамогай адпаведных паляўнічых прылад пераймаць свой і прыважваць жывёл да месца засады. Напрыканцы фестывалю пасядзелкі ля вогнішча, каб падзяліцца эмоцыямі і ўражаннямі. Арганізатары ўпэўнены, што дзякуючы такім навуковым мерапрыемствам удасца развеяць усе міфы, звязаныя з гэтымі жывёламі, і ночы ваўкоў стануць традыцыйнымі. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».